ўсіх. Давайте будем далучацца. Сёння распачынаем чарговы занятак. Я вас чакаю ў прамым эфіры. Сёння, як заўсёды, будзе весела, шумна, будзе шмат і хуткамовак. Таму далучайцеся. Усім машу віртуальна. Усім жадаю добрага настрою. А ён будзе добры, таму што спевы яны дапамагаюць набыць добры настрой. Што ж, усім машу віртуальна, усім, хто далучаецца, далучайцеся да нас, чакаем. Што ж, сёння, як заўсёды, будзем і рабіць і дыхательную гімнастыку, будзем і распявацца, будзем шмат чаго рабіць. Усім прывітанне, прывітанне Весна, прывітанне Ксюша, прывітанне Ярык, прывітанне Міланка. Усім, хто ў бабулі, жадаю моцнага здароўя і добрага настрою. Усім машу віртуальна, малайцы, што далучаецеся. Спадзяюся, сённяшні занятак вам спадабаецца, як і заўсёды. І, канешне, нагадваю вам, што гэтыя заняткі можна праглядзець у рэжыме офлайн на нашым YouTube-канале. Яны пастаянна там папаўняюцца, таму сачыце за навінамі. Хто не паспеў далучыцца да прамога эфіра на якосьці занятак, можна гэта ўсё паўтарыць. Альбо, калі вам нешта спадабалася, можна таксама гэта ўсё паўтарыць, падвучыць. Што ж, а мы з вами пачынаем з вами класічна з рубрыкі «Дышы са мной». Я вам нагадваю, што правільнае дыханне гэта не толькі нам дапамагае пры спевах, але і з'яўляецца прафілактыкай вірусных захворванняў. Таму дышаць патрэбна і вельмі зараз важна. Таму давайте з вами будем дышаць. Можете гэтую гімнастыку паўтараць не адзін раз, а паўтараць 3-4 разы. Можете адразу, як прачнуліся, ці калі засыпаеце, паўтараць гэтую гімнастыку, і ўсё у вас будзе добра. Што ж, а мы распачнем. Зробім з вами практыкаванне такое. Паўторым з мінулага разу. Будзем з вами выдыхаць на гук «Ф». Глядзіце, як гэта будзе. Малайцы. А зараз зробім тое ж самае, але на гук «Ш». Добра. І зараз з вами зробім гэта на гук «Ч». Поехали. Малайчынкі. Зараз з вами зробім зброс. Як мы гэта будзем рабіць з вами? Зробім глыбокі ўдох і выдых. Выдых, удох будзе у нас праз нос, выдых праз рот. Поехали. Малайчынкі. Зараз з вами зробім практыкаванне, якое называецца сабачка. Падышам з вами хуценька, як сабачкі. Малайчынкі. Давайте з вами зробім яшчэ раз зброс. Удох праз нос. Добра. Ярик нам тут піша, што хоча ўжо кушаць. Што ж, давайте трошкі забяжым наперад. Сёння ў Zoom нас чакае чарговы занятак, но сёння ён будзе незвычайны. Мы з вами зробім там віртуальнае
чаяванне. Будем піць з вами гарбату. Што такое гарбата? Давайте вспоминать. Гэта чай па-беларуску, так? Будем з вами віртуальна вось так піць гарбату. Спадзяюся, што нам будзе з вами весела і цікава. Таму я спадзяюся, што вы падрыхтавалі ўсё для гэтай працэдуры. А пасля эфіру мы з вами ўсе адправімся на такую віртуальную сустрэчу. Што ж, а мы пераходзім да наступнага практыкавання і з вами зробім тое ж самае, але практыкаванне, але выдахі на F будуць трошки хутчэй. Гэта практыкаванне для сябе я назвала вожык, таму што вельмі падобна да вожыка. Паехалі. Малайцы. І зробім яшчэ раз зброс, удох. Добра, Мілана нам тут прапануе віртуальную ежу. Што ж, калі ў нас все віртуальнае, то і ежа ў нас віртуальная, але ўсё ж таки хочацца сапраўднай. Што ж, дзякую вам за добры настрой, а мы працягваем і з вами зробім яшчэ одно практыкаванне і перайдём далей да нашай артыкуляцыі, яе размінкі. З вами зробім удох і на выдоху будем лічыць до 15. Поехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Малайчынкі. Наступны момент. Будем рабіць з вами лічыць будем до 20. Поехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Молодцы. Дыхание мы не добираем. Один раз трымаемся, таму удох патрэбна зрабіць моцны, але не дапамагаючы нашай грудной частцы. Нашы плечы таксама не дапамагаюць, галава, шея, усё роўна. Працуе толькі область нашага жывата. Усё у нас напружана, наша дыафрагма працуе. Давайте з вами яшчэ раз паспрабуем і ўжо паспрабуем пралічыць до 25. Поехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Спадзяюся, у вас атрымалася ўсё зрабіць на адным дыханні. Я трошечки дабрала, вось, хвалявалася вельмі перад вами. Што ж, гэта практыкаванне таксама можете паўтараць на эканомны выдох. Яно вельмі карыснае, палезнае. Што ж, а мы з вами перайдём да разминки нашей артикуляции. И зараз с вами зробим практикование, почистим наши зубы. Проведем язычком по верхних зубах. По нижних зубах. Внутри верхних. Внутри нижних. Молодцы. Молодцы. Что ж, идем далее. Трошки яшчэ попрацуем над нашей артикуляцией. И зробим з вами, зараз паспрабуем зрабіць такі зброс. Называецца ён балтушка. І робіцца прыкладна так. Гэта гімнастыка не толькі у нас размінае наш артыкуляцыйны апарат, але яшчэ і спрыяе доброму настрою. Таму паехалі, не бойцеся паказацца смешнымі, вельмі карыснае практыкаванне балтушка. Глядзіце як, паўтарайце за мной.
І яшчэ разочак. Наш язычок болтается по нашим щекам, так? Што ж, а зараз мы з вами зробім практыкаванне, якое называецца іголачка. Язык будзем выцягваць наперад, каб пачуць яго корань менавіта. Паехалі. Малайчынкі. Наступнае практыкаванне. Уборка называецца. Таксама кончиком языка будем протирать зубы з внешней нашей стороны. Малайчынкі. Наступное практыкаванне называется укол. А зараз по 2 разы. Молодці. І яшчэ з вами зробім одно практыкаванне, оно называется ковш. Як ковшом заминаем нашим языком. У гэтым практыкаванні таксама працуе корань нашага языка, вы яго пачулі. І зараз зробім зброс, нашу балтушку. Малайчынкі. Што ж, на гэтым наша частка з вами «Дышы са мной» скончылася. І давайте зробім яшчэ адзін зброс, які мы з вами рабілі. Паўтарайце за мной. Зараз вы адчуеце, што вашы вусны ўжо гатовыя, каб распачаць спеў. Што ж, мы пераходзім да рубрыкі «Заспявайка». І сёння мы паўторым з вами добра нам вядомае практыкаванне. Таксама будзе напружана наша дыяфрагма. І каб яго напомніць, я вас перанесу на наш экран. Будьце гатовыя, будзем паўтараць, будзем спяваць. Паехалі! Што ж, рыхтуемся. Рубрика «Заспявайка» нас чакае. Гэта ўсім нашы вядомыя склады. Ха-ха, ха-хо і ха-хэ. Давайте яшчэ раз праглядзім пазіцыю. Ха-ха. Палажэнне вуснаў у нас на гук А. Ха-ха. Язычок упіраецца ў ніжнія зубкі. Ха-ха. Ха-хо. Палажэнне вуснаў. Ха-хо. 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 І ха-хэ. Хэ-э. Старайцеся сачыць за тым, каб вашы вусны ў розныя стороны не штурхаліся, а былі роўненькімі, і кончики вусн у нас цягнуліся наверх у усмешку. Што ж, вяртаемся да нашых слогаў. Спачатку па аднаму разу будзем спяваць. Паехалі. А наш інструмент нам дапаможа ў гэтым. Ха-ха, ха-хо, ха-хэ, ха-ха, ха-хо, ха-хэ. А тут ха-ха, ха-хо, ха-хэ,
хо, ха, хе. А тут ха, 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 хо, ха, хе, ха, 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 хо, ха, хе. А зараз будем по 2 разы повторять наши слоги. Менавіта так, успоминайте. Ха, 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 хо, ха, ха, хе, ха, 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 хо, ха, ха, хе. Еще раз по 2. Ха, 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 хо, ха, ха, хе, ха, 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 хо, ха, ха, хе. Еще раз по 2. Ха, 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 хо, ха, ха, хе, ха, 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 хо, ха, ха, хе. А зараз по 3 рази наші слоги працюють. Поїхали. Ха, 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 хо, ха, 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 хе, ха, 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 хо, ха, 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 хе. А зараз по 4 рази додаємо. Ха, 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 хо, ха, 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 хе, ха, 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 хо, ха, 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 хе. І ще разочек по 4 рази. Ха, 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 хо, ха, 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 хе, ха, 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 хо, ха, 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 хе. Молодці. Сподіваюся, ваша діафрагма попрацювала добре. А ми переходимо до наступної рубрики. І гэта рубрика «Хуткамоўка». Хуткамоўка у нас засталася мінулая з гукамі «Л» і «Р». Давайте яе будем успамінаць. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Прашу вас не забываць, што ў гэтай рубрыкі нам таксама дапамагае наш аловачак. Яго патрэбна памыць хорошо з мылам і потым выкарыстоўваць як такую преграду для нашага развіцця нашага з вами апарата. Што ж, давайте ось так яго зноў возьмем і будзем чытаць гэтую хуткамоўку, але з актыўным выгаворваннем гука «Р». Поехали. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. А зараз трошки хутчэй. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Малайчынкі. Спадзяюся, ўсё атрымліваецца у вас. Давайте будем працягваць заловачкам. Даю вам 30 секундаў, каб вы прачыталі некалькі разоў самастойна. Вось так вось заловачкам у гэтай пазіцыі нашай неглыбока. А вось тут наш аловачак знаходзіцца. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Давайте, поехали. 30 секундаў для вас. Што ж, малайчынкі, а зараз давайте наш аловачак будем убіраць і ўжо без яго будем працаваць.
І паспрабуем прачытаць ужо з добрым вымаўленнем, але без аловачка. Вяртаемся на экран. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. І як можна хутчэй. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Даю вам 30 секундаў. Прачытайце самастойна 3-4 разы, як можна хутчэй і не путаючыся ў словах, актыўна вымаўляючы гук «р». Паехалі! Малайцы. Малайцы. Што ж, вялікія малайчынкі, каб вы трошечкі адпачылі, мы будзем пераходзіць далей к нашай любімай рубрыкі путаюся, не спяваем разам яшчэ, а к рубрыкі слухаем музыку. І сёння мы з вамі будзем слухаць кампазіцыю. Заклікаю вас пісаць, якія інструменты вы бачыце, якія інструменты вы чуеце. І яшчэ адно важнае пытанне. Як вы лічыце, гэта песня якая? Менавіта да якой народнасці яна адносіцца? Беларуская, альбо украінская, альбо шатландская, альбо яшчэ якая? Вось напішыце, як вы думаеце, чыя гэта мелодыя? Характэрна для якога рэгіёну? Для якого народу? Давайте паслухаем. Будьце уважлівы, пішыце, якія інструменты вы бачыце, задавайце свае пытанні і думаем, што ж гэта такая за мелодыя, да якой народнасці яна адносіцца. Дашу мы вітаем, рады вітаць у прамым эфіры. Машам віртуальна Дашы. Малайчынка, што да нас далучылася. А мы з вамі глядзім і слухаем музыку. Што яшчэ за інструмент такі ў нас ёсць тут? Звярніце ўвагу, хлопчык грае на 2 дудачках адначасова. Вельмі цікава, звярніце на гэта ўвагу. Гэта за балалайка такая, пішыце, як яна называецца. І гэта будзе падсказкай, да якой народнасці адносіцца гэтая кампазіцыя.
Все верно. Ирландская народная композиция. Гитара тут у нас не электро, але подключенная у колонку, так? Акустичная гитара, але электрогитара другая, вот гэтая чорная, гэта бас-гитара. На ёй толькі 4 струны. Выконвае басовую функцію. Вось такая цікавая музыка вашай увазе. Што ж, буду вяртацца зараз да вас. Дякую, што былі актыўнымі, адказвалі на пытанні. На самой справе давайте падытожым. Былі барабаны, была гітара акустычная, але таксама падключалася ў калонку, гучала гучней, так? Была чорная гітара, якая называецца бас-гітара. На ёй увогуле 4 струны, якія толстыя, і яны гучаць басова, нізка, выконвае басовую функцію, так? На звычайнай гітары 6 струн. Давайте паглядзім з вами. Вось звычайная акустычная гітара, на ёй у нас з вами ёсць 6 струн. Так, вось так яна выглядае. Вось гэта у нас акустычная гітара. Ёсць, канешне ж, і электрагітары, якія выглядаюць менавіта вось так. На ёй таксама 6 струн, але электрагітары бываюць розныя. Бываюць і 7, і 8 струнныя, но таксама ў іх падоўжаныя струны, якія выконваюць функцію бас-гітары, больш нізкія. І той інструмент, з якім вы сустракаліся ў рэальным жыцці, менавіта на канцэртах, прагучалі розныя, што гэта балалайка, гэта не балалайка, як вы бачыце. Гэта не банджа і не мандаліна, гэта інструмент ірландскі бузукі. Таму менавіта кампазіцыя ў нас ірландская, а інструмент, на якім хлопчык граў, ірландскі бузукі. Вось такі яго корпус круглы. І тут у нас 8 струн, яны падвойныя, то есть ёсць іх вогуле ноты 4, но кожная струна падвойная. Таму вось інструмент называецца ірландскі бузукі і мае такое цікавае этнічнае гучанне. Таму запомніце, кампазіцыя была ірландская, а інструмент ірландскі бузукі. Гэта не балалайка. Малайцы. Што ж, прагучала пытанне, мы будзем пець? Канешне, мы будзем пець. І мы будзем пець амаль што зараз. Зараз будзем пераносіцца на наш экран. Пішыце, якія кампазіцыі вы хацелі б выканаць менавіта сёння. Пішыце, і мы іх абавязкова спаём. Пераносімся на наш экран ізноўку. Пішыце, якія кампазіцыі вы хацелі б выканаць менавіта сёння. Выканаем усё, што хочаце. Адразу хацеце распачаць з ведзьмы ці з нечага яшчэ? Пішыце. Зараз наша музыка загучыць. Што ж, Ярык вось не хоча спяваць пра ведзьму. Пішы, Ярык, што хочаш праспяваць ты. Ну, я не буду маць нічога супраць. Давайце ўсё ж такі заспяваем пра ведзьму. А Ярык напіша, якую кампазіцыю хоча выканаць ён. І ўсё гэта заспяваем.
Вся увага на экран, словы тут нам будуць падказвацца. А на Ивана упала, ведьма зелье копала. Треба ведьму споймать и на в огонь ведьму класти. Чур, ведьма, чур, чур, ведьма, чур. По рынок не ходила и коровок не доила, сыр и масла не сбирала, удержачку не складала. Чур, ведьма, чур, чур, ведьма, чур. Чья мать и ведьма гулять не выходит, дочку не пускает. Ды вечеру варила, черава парила. Чур, ведьма, чур, чур, ведьма, чур. Ходи, Марья, домой, неси, Марья, ключи. Замкнуть ведьме зубы, замкнуть ведьме зубы. Которая коров заклинает, молоко сбирает. Чур, ведьма, чур, чур, ведьма, чур. Что ж, малайчинки, давайте Ярику уступим, заспеваем песню про коника, раз так уже хочется, а потом проспеваем остатние пожидания. Так, у нас зараз песня «Ой, конь, любий конь». взяти. Ой, коні, любий конь, конік худоватий, каже баба, продавай, іди хутчей до хати. Дід вёл на базар коня продавати, але ж конік мой хромий, а що з його взяти? Ой, коні, любий конь, конік хромоватий, каже
Добра, вось такая пазітыўная песня. Што ж, прагучала яшчэ жаданне праспяваць «Унда», «Бычкі бушуюць», «Кучарочкі» і «Новая навіна». Што ж, Даша, падрыхтую новую навіну. До наступнага разу абавязкова заспяваем. А сёння давайце заспяваем. Давайте «Кучарочкі», добра. Увогуле ўсё, напэўна, што вы напісалі, ўсё паспеем заспяваць. Поэтому давайте распачнем гэты спіс з кучарочкаў. Кучарочкі шэй малыя гоняць коні да вады. Куварві чаро варвачкі шэй варві малы варві яго варвонітько варвоні да вады. Куварві чаро варвачкі шэй варві малы варві яго варвонітько варвоні да вады. Яшчэ конік не напіўся, кучарочак затапіўся. Я варвішчэ коварвонік не верві напівервіўся, куварві чаро варвачак затапіўся. Я варвішчэ коварвонік не верві напівервіўся, куварві чаро варвачак затапіўся. Паб'ю вокны, паб'ю рамы, пашлю к мілце телеграму. Павер выб'ю вовер вокны, павер выб'ю равер мамы, павер вышлю к мілце телеграму. Павер выб'ю вовер вокны, павер выб'ю равер мамы, павер вышлю к мілце телеграму. Телеграмма идет по Ницце и доходить к моей милце. Ты вервили гравар, вам идет верви по ней, вервице, не верви, доховар водить к моей милце. Ты вервили гравар, вам идет верви по ней, вервице, не верви, доховар водить к моей милце. Кучерочки ши малыя гонять кони до воды. Куварві чаро варвачки ши варві малы варві яго варвонітько варвоні до воды. Куварві чаро варвачки ши варві малы варві яго варвонітько варвоні до воды. Куварві чаро варвачки ши варві малы варві яго варвонітько варвоні до воды. Куварві чаро варвачки ши варві малы варві яго варвонітько варвоні до воды. Што ж, так хочаце праспяваць новую навіну? Так, што ж можна з гэтым зрабіць? Зараз папытаюсь, таму што мінусоўка ў мяне на другім камп'ютары. Але паспрабую знайсці ў інтэрнэце тую фанаграму, пад якую мы з вамі вучылі. Одну хвіліночку. Сапраўды, давайте праспяваем з хорам «Унія», пад якім мы з вамі рэпетавалі, але словы вам прыйдзецца ўжо самім успамінаць. Паехалі. Новая навіна родить Пана Сына, породила в Бетлееме Мария едина, породила в Бетлееме Мария едина, на руках тримала
такая вам песня, вспомнили. Што ж, Ярык у нас патрабуе песню пра свята, канешне, рыхтавала для вас і свята. Спявалі мы яго мінулы или пазамінулы раз, не помню. Што ж, давайте заспяваем. Ой, свята, свята, зорочки на небе веселенько зяют. Свята, свята, звонкая песня, песня Беларуси, родная сторонки. Свята, свята, застилайте столы, столы тесовые, наливайте кубки медовые. Дорогие гости, сердечно витаем, щиро запрошаем на свято до нас. Что ж, на свято мы с вами запросили. Что ж, давайте яшчэ одну, можа, каротенькую песенку і будем пераходзіць да яшчэ адной маленькай рубрычкі. Гучала, што хочаце бычкі праспяваць. Давайте паспрабуем праспяваць бычкоў напрыканцы сённяшняй рэпетыцыі. Іду я на двор, бички бушують, Юр'я, бички бушують, бо весну чують, Юр'я, весну чують, речки загулі, ляди поплили, Юр'я, ляди поплили, зелені луга, квітки зацвіли, Юр'я, квітки зацвіли. Іду молода, квітки збирати, Юр'я, квітки збирати, і вяночки віті, Юр'я, вяночки віті, Юр'я спявати, Юр'я спявати, вяночки віті, Юр'я спявати, Юр'я спявати.
Юр'ябички бушують, юр'ябички бушують, юр'ябички бушують, юр'ябички бушують. Малайчинки. Добре проспівали. Спадзяюся, што ў ўсіх добры настрой. Мяне ён добрый, дзякуючы вам і нашым з вами спевам. Што ж, і зараз наступае час рубрыкі «Развітайка». І сёння, як заўсёды, для вас невялічкая віктарынка. Уся ўвага на экран, трошечкі паразважаць напрыканцы. Пішыце, якія інструменты вы чуеце. І потым будзе падказачка ў гэтым відэа. Што ж, давайте паслухаем, паглядзім, пішыце, калі ёсць пытанні. Уся ўвага на экран. Так, одну хвіліначку, мяне трошечкі паляцела наша відэа. Што гучыць? Пішыце. Гэта гучанне інструмента арган, як нам напісалі. А гэта што такое? Гэта гучанне інструмента, як вы бачыце у левым вугле нашага экрана, валторна. Інструмент валторна, не путайце з трубой, ён увогуле выглядае інакш і гучыць інакш. Глядзім у левы вухал. Гэта інструмент саксафон. Мы ўжо з вами з ім знаёміліся. І вось такое яго прыгожае гучанне. Што за інструмент? Сёння ўжо гучала пра яго, але гэта быў не ён, а зараз ён. Вось гэта банджо. А гэта ўсім вядомая гітара. А гэта барабан.
зараз. Уже знайомились с вами не один раз. Аккордеон. Ось так може звучати синтезатор. Сучасний сродок піаніно, так? Такі у нас тут так само є у студії. Молодці! Такий синтезатор є і у мене на нашій ось імпровізованій студії, як ви бачите, і бачили вже не один раз. Ось такі клавіші. Ось. Такой ён прыгожы. Што ж, буду вяртацца да вас, ды развітвацца з вами і анансаваць наступныя заняткі. Што ж, малайцы, усе былі сёння вельмі уважлівыя. Спадзяюся, што не гледзячы на такое сумнае, смутное надворье, у вас настрой добрый, веселый, и мы с вами протягнем, потому что Zoom сегодня, конечно, обовязково будет. Дам вам и себе дам 5-7 хвилин, каб вы зрабілі себе гарбату. Гарбата — это по-беларускі чай. Додали себе цукор и необходное количество сахара, так? Подрыхтовали свои печеньки, конфетки, все, что вы хотите, и у нас с вами будет виртуальное чаевание, будем с вами размовлять, общаться, делиться добрым настроем, тому долучайтеся сегодня до Zoom, будет незвычайно, неординарно, так скажем, будем с вами общаться и делиться добрым настроем. Таму далучайцеся сёння ў Zoom, вас вельмі буду там чакаць, хай нас будзе там больш, і мы будзем з вами разам. І гледзячы на тое, што мы не можам сустрэцца ў рэальным жыцці, у віртуальным мы добра правядзем гэты час. Што ж, мам, пап таксама можна далучаць. Вось у вас ёсць 5-7 хвілінаў, каб хуценька зрабіць сабе гэты чай, так? Вось, таму робім гэта і далучаемся да мяне ў Zoom літаральна праз 5-7 хвілінаў. Што ж, і наступны занятак у нас адбудзецца ў панядзелак, як звычайна, о 16 гадзіне, і пасля будзе таксама занятак у Zoom. Усё як звычайна, таму да сустрэчы ў панядзелак у інстаграме, а зараз все ў Zoom. Што ж, таму не развітваюся з вами, а чакаю вас у другой сетцы. Долучайцеся і гартуйце чаёк. До сустрэчы!